На дзверы пасольства ЗША павесяць замок. Як стала вядома, нашай ніве беларускае міністэрства замежных справаў патрабуе ад амерыканцаў істотна скараціць колькасць персаналу дыпламатычнай місіі. Добрый вечар. У студыі працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю на аб'ектыў. Зніжка на 10% пры такой жа інфляцыі. Ці ўратуе дзяржава ад росту цэнаў? За товары более доступные для малообеспеченных граждан заплатят тем или иным способом люди, которые будут покупать товары, которые не попали в список, на который эта скидка предоставляется. Чым забівалі беларусаў? Стала вядома, якую зброю выкарыстоўвалі супраць мірных пратэстоўцаў. В руках неадекватного или сорвавшегося эмоционально человека или получившего преступный приказ применять наиболее жестоким образом это вооружение, оно становится фактически летальным оружием. Пазоў ад Менсктрансу на 39 тысяч рублёў. Пачалі судзіць журналіста Александра Ивулина. Полгода я своего друга не видел, больше, чем полгода уже. И мне, конечно же, очень не хватает. Што больш, 10% зніжка на 30 тавараў ці 10% інфляцыя на ўсё? Ад сёння з ініцыятывы Міністэрства антыманапольнага рэгулявання стартавала кампанія дапамогі сацыяльна ўразліваму насельніцтву. Дапамагаць ад зніжкамі будуць буйныя сеткі крамаў раздробнага гандлю, якім за гэта нічога не будзе, ні перніка ад дзяржавы, але і не пугі. Адначасна інфляцыя будзе з'ядаць гэтую дапамогу. Юлія Цяльпук. Калі пенсія невялікая, то любімая крама не найбліжэйшая, а тая, дзе танней. Спадарня Валянціна, імя змененае, набывае харчы ў гіпа, дзе для пенсіянераў 3 дні на тыдні дзеюць 7% зніжкі на шырокі асартымент. Цяпер зніжка будзе 10%, але толькі на 29 пазіцыяў. Сыр твердый, за исключением сверхтвердых, плавленых, копченых, с плесенью, рассольных, с добавками сырных продуктов. Вот спрашивается. А что есть? Ну вот, понимаете, это уже получается, что мы как пенсионеры, мы отбросы, да? Ну вот съедят, что дадут. Не кожная смятана ці масла, не любы хлеб, свініна і ялавічына на костцы, ячныя крупы, трохі гародніны, а з садавіны толькі яблыкі. З 17 студзеня ў гіпа, белмаркеце, еўраопце і яшчэ 10 буйных гандлёвых сетках стартавала разлічаная больш як на паўгода акцыя. 10% зніжкі на сацыяльна значныя харчы для пенсіянераў, шматдзетных і малазабяспечаных. На справе сёння на зніжку не разлічвайце. Трэба найперш запоўніць анкету і праз 3 тыдні атрымаць адмысловую карту зніжак. У адной гандлёвай сетцы можна будзе набываць тавары на 288 рублёў і 1 капейчыну. Гэта сума, якая не перавышае бюджету пражытковага мінімуму. Я не понимаю, вот это надо показать, что они так заботятся о социально значимых тут вот слоях населения, таких вот, о социально бедных слоях населения. Такая забота крепкая, так эта скидка опять же идет за счет торговых работников, не за счет государства. Акурат з гэтай прычыны некаторыя гандлёвыя сеткі ў лютым, калі запрацуе новая зніжка, адмовяцца ад сваіх ранейшых акцыяў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю цвердзіць, што рытэйлеры добраахвотна пагадзіліся на ўдзел у кампаніі, што ставяць пад сумнеў аналітыкі. Перамовы ішлі доўга, а маркетолагі не асабліва рэкламуюць новаўвядзенне. Эканаміст Сергей Чалы кажа, што лагічней было б узняць на 10% дапамогу тым жа пенсіянерам, шматдзетным і малазабяспечаным. Але Государство понимает, что денег за счет бюджета компенсировать им потери не получается. Б, с инфляцией справляться не удается, поэтому приходится бороться с последствиями инфляции, причем не только для отдельных категорий граждан. У прыватнасці за кошт гандлёвых сетак, якія і без таго маюць не вельмі высокую рэнтабельнасць, і за кошт іншых пакупнікоў. Скорее всего, за товары более доступные для малообеспеченных граждан заплатят тем или иным способом люди, которые будут покупать товары, которые не попали в список, на который эта скидка предоставляется. То бишь, грубо говоря, более богатые, для них инфляция цен потребительских будет выше. Палічаць жа агульную, сыходзячы з росту цэнаў на так званы спажывецкі кошык. Летась інфляцыя склала няпоўныя 10%, трохі больш, за 9 на сацыяльна значныя тавары. У першым квартале сёлета інфляцыя застанецца ў гэтым дыяпазоне, прагназуюць эксперты Еўразійскага банку развіцця.
Еўразійскі банк развіцця чакае, што рост спажывецкіх цэн у першым квартале будзе знаходзіцца каля 10% паводле гадавога вымярэння і можа запаволіцца пры паслабленні вонкавага цэнавага ціску. Для зніжэння інфляцыі могуць спатрэбіцца захады рэгулятара. То бок адміністрацыйнае стрыманне коштаў. Сумна яшчэ і тое, што 10% зніжка знікне 17 ліпеня, але інфляцыя застанецца да канца года. Юлія Цельпук, Белсат. Лукашенко бачыць пагрозу з боку Польшчы, Украіны і краінаў Балтыі. Пра гэта ён заявіў падчас справаздачы пра супольнае вучэнне з Расіяй, запланаванае на люты. Зацвердзіў Лукашенко і назву вучэнняў «Саюзная рашучасць 2022». Дакладную дату вучэнняў пакуль не вызначылі. По данным на настоящее время в Польше на границе с Беларусью и Прибалтикой сосредоточено более 30 тысяч военнослужащих с техникой, вооружением и так далее. Варшава обратилась в НАТО с просьбой развернуть в данном регионе многоэшелонированную систему тылового и технического обеспечения. Как люди военные мы сразу задаем вопрос, зачем? Лукашенко таксама заявіў, што працягвае нарошчваць сілы каля беларускай мяжы і Украіна. Паводле яго, на памежных тэрыторыях сканцэнтраваныя падраздзяленні нацыянальнай гвардыі з, цытата, нацыяналістаў-радыкалаў колькасцю 10 тысяч вайскоўцаў. Служба бяспекі Украіны назвала гэтыя заявы правакацыйнымі і маніпулятарскімі. Чым забівалі беларусаў? Міжнародная федэрацыя за правы чалавека апублікавала справаздачу аб незаконным выкарыстанні рэжымам Лукашэнкі розных відаў зброі для разгону мірных акцыяў пратэсту ў Беларусі ў 2020 годзе. Прааналізавалі таксама законнасць продажу розных відаў зброі ў Беларусь. Падрабязней Уладзімір Старыковіч. Сотні збітых, сур'ёзна траўмаваных, пакалечаныя, агаломшаныя і забітыя людзі. Падчас пратэстаў 2020 года ў Беларусі журналісты і прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці збіралі і дакументавалі выкарыстаныя патронныя гільзы і аскепкі боепрыпасаў, што заставаліся на вуліцах пасля дзеянняў так званых сілавікоў. Цяпер жа Міжнародная федэрацыя за правы чалавека падсумавала і апублікавала гэтыя матэрыялы ў адпаведнай справаздачы. Вынік уражвае. Большая частка найменняў з гэтай калекцыі зброі прыдатная да вядзення сапраўдных баявых дзеянняў і выкарыстоўвалася зброя зусім не кропкава. Вялікая колькасць пацярпелых сведчыць аб тым, што ўлады, якія ўжылі сілу супраць натоўпу з небяспечнай адлегласці ў спробе разагнаць пратэст, ужылі яе не супраць асобна ўзятых агрэсіўных пратэстоўцаў, але без разбору супраць натоўпу, што па вызначэнні з'яўляецца незаконным у адпаведнасці з міжнародным заканадаўствам. У спісе зброі замежнай вытворчасці, што ўжывалася для разгону мірных акцыяў, напрыклад, помпавы драбавік «Ремінгтон 870», на ўзбраенні губазіку драбавік «Мосберг Маверик 88» і помпавыя стрэльбы «Мосберг 500» у Амапу, Алмазу і Альфы. Усе вытворчасці ЗША, ружо-драбавік «Фаб-Арм» 12-го калібру і паўаўтаматычная стрэльба «Бенелі М4 Супер-90» у Алмазу, Альфы, Асаму, Собру з Італіі, пісталет «Зигзауэр П-226» вытворчасці Швейцарыя і Германія, паўаўтаматычныя пісталеты «Глок Г-17» з Аўстрыі на ўзбраенні, у тым ліку у Альфы, КДБ і СБП. В руках адекватного человека с устойчивой психикой и самообладанием это оружие будет выполнять функцию сдерживания. В руках неадекватного или сорвавшегося эмоционально человека или получившего преступный приказ применять наиболее жестоким образом это вооружение, оно становится фактически летальным оружием. Што тычыцца боепрыпасаў, выкарыстоўвалі святлошымавыя і атрутныя гранаты вытворчасці Польшы, Чэхіі, Расіі і Украіны, патроны з Турцыі, Латвіі і Польшчы. Але якім чынам заходняя зброя трапіла ў Беларусь? Аўтары справаздачы дапускаюць, што яе прадалі беларускаму рэжыму ў парушэнне эмбарга еўразвязу на экспарт зброі ў Беларусь праз сетку пасярэднікаў. Тыя краіны, якія падпісаліся пад санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі яшчэ даволі даўно, і не пастаўляюць узбраенне непасрэдна ў Беларусь. Аднак прыватныя фірмы, якія на тэрыторыі гэтых краін працуюць, часам робяць гэтыя пастаўкі праз тэрыторыю трэціх краінаў. Прытым зноў жа яны не могуць кантраляваць гэта непасрэдна, таму што яны пастаўляюць
дапаўняюць гэта нейкай фірме з умоўных Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, куды пастаўкі не забаронены. Міжнародная федэрацыя за правы чалавека накіравала запыты вытворцам зброі і ў адпаведныя міжнародныя інстанцыі наконт законнасці продажы зброі рэжыму Лукашэнкі. Уладзімір Старыковіч, Белсат. У судзе савецкага раёну Менску пачалі разбіраць крымінальную справу, распачатую супраць спартовага журналіста і футбаліста Крумкачоў Александра Івуліна. Справу разглядае Сергей Шаціла. Падтрымаць спартоўца прыйшлі калегі, сябры і сваякі. Але ў залу паседжання пусцілі не ўсіх ахвотных, проста не хапіла месца. Тэму працягне Наста Печанькова. Івулін! Жывелі беларускі футбол. Ну што, ребятушкі, вперед! Фраза, якая сёння ў Беларусі небяспечная. І не толькі для спартоўцаў. Дзейнасць журналіста Александра Івуліна палічылі грубым парушэннем грамадскага парадку. А гэта да 4 гадоў турмы або да 5 гадоў хатняй хіміі. Я не верю в беспристрастный суд сейчас в Беларуси. И не верю, что там есть кто-то адекватный. Поэтому думаю, что Саше дадут срок по максимуму. Но я верю в силу солидарности и справедливости. И верю, что справедливость восторжествует. Абвінавачвае і Менск-Транс, які выставіў Івуліну пазоў на 39 тысяч беларускіх рублёў, нібыта за перакрыццё руху транспарту падчас акцыі пратэсту. Александр Івулін вядомы ў першую чаргу як корэспандэнт спартовага выдання «Трыбуна BY». Кантракт з менскім футбольным клубам «Крумкачы» ён падпісаў толькі летась. Вялікую ж папулярнасць Івулін набыў як аўтар ютуб-каналу «Чеснок», які асвятляў падзеі беларускага спорту і матэрыялы якога летась прызналі экстрэмісцкімі. Абвінаваўца на сённяшнім паседжанні заявіў: Вас вінавацяць у тым, што вы выклалі відэазапісы заахвочвальнага характару пра сацыяльныя, палітычныя і міжнародныя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі ў электаральны і постэлектаральны перыяд. На што Александр Івулін адказаў: Я абсалютна не разумею, дзе там былі падахвочванні. Ні ў водным роліку не было ніводнага закліку нешта рабіць і нешта мяняць. Людзі дзяліліся сваімі думкамі, выказвалі свае думкі. Таму я не разумею сутнасці выстаўленага мне абвінавачання. Упершыню Александра Івуліна затрымалі 15 лістапада 2020 года падчас маршу памяці збітага да смерці Рамана Бандарэнкі. Тады яго пакаралі штрафам 30 базавых велічыняў. Другое затрыманне адбылося 3 чэрвеня 2021 года. Пачатку спартоўца арыштавалі паводле адміністратыўнай справы на 30 сотняў, нібыта за нацыянальны сцяг на вакне. А пасля Александр стаў падазрываным у крымінальнай справе. Сёння падчас суда ў зале не было вольных месцаў. Столькі людзей прыйшло падтрымаць спартоўца. І гэта не ўлічваючы тых, хто не мог прысутнічаць там фізічна. Привет, меня зовут Саша Ивулин. Полгода я своего друга не видел, больше, чем полгода уже. И мне, конечно же, очень не хватает. И вот эта дата 17 января обведена красной ручкой. Жду и страшно от того, что не знаю, чего ждать. Я очень надеюсь, что приговор будет не столь суровым. И, ну, допустим, та же химия. Тун-тун! Саша, выйдет! А вось так футбаліста і спартовага журналіста падтрымліваюць беларусы ў Беластоку. Тут штотыдзень ладзяць акцыі салідарнасці і супраціву. Гэтым разам яна была прамеркаваная да пачатку судовага працэсу над Александром Івуліным. Один за всех и все за одного! На кожнай нашай нядзельнай акцыі мы аб Сашы ўспамінаем, і у нас ёсць футболкі з ягоным нумарам. Мы не маглі не падтрымаць яго, і таму сённяшняя акцыя ў яго нагоду, потому что наша возьме Тун-тун, Саша абавязкова выйдзе. Жыве Беларусь! Сённяшняе паседжанне ў справе Александра Івуліна скончылася. Вырак спартоўцу пакуль не вынесены. Ужо заўтра адбудуцца выступы адваката і прокурора. Справу спартоўца вядзе гэтак званы суддзя Сергей Шаціла. Менавіта ён у снежні 2020-го адправіў у калонію на 2,5 гады за сарваную за мапаўца балаклаву беларуску са швейцарскім пашпартам Наталю Хірше. А таму ці можна спадзявацца на нейкі справядлівы вырак, пытанне хутчэй рытарычнае. Наста Печанькова, Белсат. І ў працяг тэмы. Неўзабаве ў горадні мае адбыцца суд у так званай справе Аўтуховіча. Звесткі, што даходзяць ад фігурантаў справы, прымушаюць непакоіцца сваякоў,
праваабаронцаў і грамадзянскую супольнасць. Падрабязней пра гэтую ды іншыя справы Ірына Дарафійчук. Трывожны сігнал з-за кратаў. Палітзняволенай Вользе Маёравай, якую вінавацяць у тэрарызме, пагражае пажыццёвае зняволенне. Пра гэта стала вядома з ейнага ліста да сына. Актывістку затрымалі летась у студзені ў так званай справе Аўтуховіча. Это было так называемое дело Николая Аўтуховича, которому инкриминировали терроризм месяцем ранее. Насколько стало известно, ранее им вменяли часть 2 статьи 289 о терроризме, и буквально недавно ее изменили на часть 3. Паводле Сергея Марцелева, які спасылаецца на надзейныя крыніцы, такі ж артыкул інкрымінуюць і самому Мікалаю Аўтуховічу, ветэрану вайны ў Афганістане, якога ўжо двойчы каралі паводле палітычна матываваных абвінавачванняў. Хотя я разговаривал с белорусским адвокатом, который не занимается делом Аўтуховича, адвокат меня убеждал, что без человеческих жертв высшую меру наказания суд вынести не может. Но мы с вами помним, как это обыгрывается в нашем государстве. Бывает так, что сейчас не до законов. Это была цитата. Грамадскае аб'яднанне «Звяно» ліквідавалі за нібыта дыскрэдытацыйную і экстрэмісцкую дзейнасць. Вярхоўны суд пацвердзіў рашэнне пра ліквідацыю, прынятае гарадскім судом летась у кастрычніку. Заснавальніца і кіраўніца арганізацыі Таццяна Гацура-Яворская падчас паседжання распавядала Вярхоўнаму суду пра дзейнасць «Звяна». Где у нашей деятельности, экстремистской деятельности, я повторила там, что я не разумею, и у суде так само я не почула ні ад прадстаўніка Генеральнай пракуратуры, які прысутнічаў, ні ад суддзяў, так і засталося это незразумелым. Звяно праіснавала 8 гадоў. Арганізацыя займалася асветніцкаю дзейнасцю, рэабілітацыяй былых зняволеных, ладзіла выставы, фестываль дакументальнага кіно аб правах чалавека «Watch Dogs», узнагароджвала прэміі беларускіх рэжысёраў-дакументалістаў. Міністэрства юстыцыі мела прэтэнзіі да маніторынгу звяном працы сістэмы аховы здароўя ў часе пандэміі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Арышт на 2 месяцы ці мільярд грыўняў закладу патрабуе пракуратура для Пятра Парашэнкі. 5-га прэзідэнта Ўкраіны абвінавачваюць у дзяржаўнай здрадзе. У суд Парашэнка прыехаў з лётнішча адразу па вяртанні на радзіму. Падрабязней у наступным матэрыяле. Аэрапорт Жуляны ў Киеве. 5-го прэзідэнта Украіны Пятра Парашэнку тут сустракалі некалькі тысяч ягоных прыхільнікаў. Він під захистом народу. Ён пад абаронай народу. Народ прыехаў гэта паказаць. Мы не дамо яго просто так пасадзіць за краты. Мы баронім найперш дэмакратыю і дзяржаву. Першу чергу. Мы не хочам, каб у нас было гэтак, як у Беларусі. Мы хочам, каб было лепш. Парашэнка пакінуў краіну дакладна месяц таму, адразу пасля таго, як ва ўкраіне яго западозрылі ў дзяржаўнай здрадзе і спрыянні тэрарыстычным арганізацыям. Сам ён тлумачыў, што паляцеў у міжнароднае турнэ, якое планавалася загадзя. На памежным кантролі, скардзіцца Парашэнка, ягоны біяметрычны пашпарт спраўджвалі 15 хвілінаў. Ён упэўнены, што пускаць Украіну не хацелі. Аднак, паводле палітыка сітуацыю удалося развязаць дзякуючы вялікай колькасці журналістаў побач. Што тычыцца справы, то паводле следства гаворка ідзе пра імпарт вугалю ў першыя гады вайны, калі ва ўкраіне здарыўся энергетычны крызіс. Расія продаж заблакавала і украінскую тэрыторыю з шахтамі акупавала. І нібы замест альтэрнатыўнага вугалю з Афрыкі Парашэнка арганізаваў куплю паліва з непадкантрольных тэрыторыяў Донбасу, чым нібыта дапамог Расіі і прарасійскім сепаратыстам. Сам палітык уважае справу за палітычную і тое, што адбываецца, называе ціскам на яго з боку дзейнага прэзідэнта. Так сильно вони нас бояться. Гэтак моцна яны нас чакалі, гэтак моцна яны нас баяцца. Гэтак моцна яны аддаюць незаконныя загады сілавікам для таго, каб ціснуць на апазіцыю і дыскрэдытуючы нашу дзяржаву ва ўмовах рэальнага росту пагрозы расійскага ўварвання. Пятра Парашэнку ў аэрапорце не арыштавалі. У Дзяржбюро расследаванняў паведамілі, што следчыя спрабавалі ўручыць яму позву ў суд, аднак атачэнне Парашэнкі зрабіць гэта паводле следства перашкодзіла. Праз 2 гадзіны пасля прылёту 5-га прэзідэнта краіны чакалі ў суде. Выступіўшы на сцэне перад прыхільнікамі, ён туды і накіраваўся. У Пячэрскім раённым судзе паседжанне для абрання меры стрымання пачалося бліжэй да поўдня. Каля будынку суда Парашэнку таксама чакалі ягоныя прыхільнікі.
Патрабаванне пракуратуры адправіць пятага прэзідэнта Украіны пад варту з магчымасцю выйсці пад грашовы заклад памерам 1 мільярд грыўняў, альбо амаль 36 мільёнаў долараў США. Марина Янович, Марина Ступак, Евген Шаўченка, Белсат. Здарэнне ў нацыянальным аэрапорце. Самалёт узбекскіх авіялініяў, які выконваў рэйс Ташкент-Менск, пры пасадцы выкаціўся за межы ўзлётна-пасадачнай паласы. Ніхто са 115 пасажыраў не пацярпеў, паведамляе прэсавая служба аэрапорту. У выніку ў Менску не пайшоў на пасадку шэраг самалётаў. 2 рэйсы Санкт-Петербург-Менск і Масква-Менск дыспетчары скіравалі ў паўночную сталіцу Расіі. Не здолеў прызямліцца і персанальны самалёт Лукашэнкі. Ягоны борт скіравалі ў Берасці. Праз дрэннае надвор'е праблемы з пасадкаю назіраліся і ў аэрапорце Гомля. Беларусы супольна ратуюць гістарычную каштоўнасць. Пашкоджаны ураганам катэдральны касцёл у Магілёве. За 2 дні сабралі больш за 6 тысяч рублёў. Грошы патрэбныя на рамонт даху. Дапамог і Буслаўскі касцёл. Перадаў лісты ДСП і адправіў альпіністаў, якія хутка пачалі працу. Накрываць дах пачнуць заўтра самыя парафіяне. Гэта часовае развязанне, каб абараніць святыню ад снегу. Касцёл у небаўзяцця найсвяцейшай панны Марыі святога Станіслава помнік архітэктуры 18 стагоддзя. Ён унікальны унутраным роспісам, фрэскамі, якія маюць вялікую мастацкую каштоўнасць. Штогод тут ладзяць міжнародны фестываль духоўнай музыкі «Магутны Божа». І адразу пасля аб'ектыву глядзіце праграму «Размова». Віталь Цыганкоў з госцем, гісторыкам з Нямецчыны Александрам Фрыдманам абмяркуе стаўленне новага нямецкага ўраду да процістаяння Расіі ды Ўкраіны, а таксама да беларускай праблемы. Я ж развітваюся. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.